Я працую рэпетытарам ужо больш за 10 гадоў. Але ніколі не ўспрымала гэту прафесію як асноўную. Я заўсёды гналася за прыгожымі назвамі работадаўца. Але пасля пераезду ў Польшчу, пасля падзей 2020 года, я зразумела, што менавіта рэпетытарства – гэта тая праца, якую я заўсёды шукала. Рэпетытарства дае мне самае каштоўнае, што мне важна ў жыцці. Гэта свабоду фінансавую і перамяшчэнне. І камунікацыю з вельмі прыемнымі людзьмі. І таму у гэтым годзе я вырашыла пераглядзець свой падыход да гэтай працы, зрабіла яе наконец-то асноўнай і скампанавала 6 праграм, 6 курсаў. І першы з гэтых курсаў называецца «Англійская ў школе». Ад слёз і стрэсу да выдатных адзнак і высокай самаацэнкі. Курс дае вашаму дзіця праз 3-6 месяцаў такія вынікі. Па-першае, гэта стабільны эмацыйны стан. Калі дзіця прыходзіць на занятак не са страхам, а з цікаўнасцю і ведае, што ён сёння будзе зоркай. Другое. Асобасны рост. Калі чалавек не баіцца задаваць любыя пытанні. Бо ён не баіцца памыліцца, ён ведае базу і ўжо на гэтую базу нанізвае новыя веды, як на нітачку, бусінкі. І акадэмічныя вынікі, тое, што больш за ўсё прыемна бацькам. Гэта стабільна высокія адзнакі і гатоўнасць да кембриджскіх экзаменаў. Вы ведаеце, што кембриджскія экзамены – гэта самыя прэстыжныя экзамены ў свеце. У першы і другі год вывучэння англійскай мовы рыхтуюцца да Pre-A1 status. Гэта зірука, нулевы ці першы клас. У другім класе яны гатовы ўжо да здачы экзаменаў на A1. Яны называюцца Movers. Трэці і чацвёрты клас – гэта экзамен А2 Flyers. У пятым класе яны гатовы прыкладна на ўзровень А2 Б1. Такі пасярэдзіне. Гэта Key for Schools A2 і B1 Preliminary for Schools. І ў шостым класе, для каго-то гэта 7-й клас, гэта экзамен B1 Preliminary for School. Што гэты экзамен даюць? Яны адкрываюць дзверы ў самыя прэстыжныя міжнародныя лагеры і школы. Фармат заняткаў, канешне, онлайн, калі толькі вы не мае суседзі. Займаемся 2-3 разы на тыдзень. 2 разы аптымальна, 3 разы гэта калі вельмі трэба пацягнуць праграму ці якія-небудзь дэдлайны. Заняткі ідуць 45-60 хвілін. В залежнасці ад узросту дзіця, таму што не ўсе вытрымліваюць фокусавацца на працягу больш доўгага перыяда. На кожным курсе 9 модулей. І гэтыя модулі распрацаваныя ў залежнасці ад узроста дзіцяці і іх інтарэсаў у гэтым узросце. І вішенка на торце – гэта карта прагрэсу. Гэта залог спакою для бацькоў. Вы заўсёды ведаеце, адкуль мы пачалі, на якім этапе мы зараз, якую лексіку ваша дзіцё ўжо вывучыла і які ў яго прагрэс. Нават самыя маленькія крокі будуць запісаны ў гэтай таблічцы, да якой вы маеце доступ 24/7, заўсёды онлайн. Як зразумець, што вашаму дзіцяці патрэбны гэты курс? Да мяне часта звяртаюцца вучні з такімі запытамі, з такімі словамі. Хочацца праваліцца пад зямлю, калі я маўчу, бо не разумею, што пытаецца настаўнік.
і ўсе на мяне глядзяць, і як сорамна. Я стараюся рабіць дамашнія заданні, але гэта катаванне. Я не разумею, як трэба, нічога не разумею, і заўсёды адныя памылкі. Усе ў класе размаўляюць на англійскай, адказваюць настаўніку, а я не. Мабыць, мне не дано, я не такі разумны, як яны. Калі для вас знаёмая гэта сітуацыя, калі ваше дзіцё нешта такое казала, пора яго спасаць. У мяне самой такія ж праблемы былі ў школе, і мне знаёмыя гэтае перажыванне. І скажу я вам, прыемнага мала. Але я справілася, і ў канцы школы я атрымала выдатную адзнаку ў дыпломе. І цяпер веды ўсіх маіх 7 моў дазваляюць мне вандраваць па ўсяму свету, адчуваць сябе камфортна ў любой сітуацыі. І я ведаю, што з чым бы я не спаткалася зараз, я зусім спраўлюся. Я спадзяюся, што вы жадаеце свайму дзіцяці такой жа будучыні. Прыйшоў час прадставіцца. Я Алеся Цеплякова, дыпламаваны лінгвіст і рэпетытар па англійскай мове. Мая профільная адукацыя дапамагае мне хутка знайсці прабелы ў ведах і выправіць іх. Дыплом БДУ Беларускага дзяржаўнага універсітэта, спецыялізацыя ФМО, факультэт міжнародных адносінаў. Гэта была маёй марай, і я дапамагу вашым дзецям таксама ісці да сваіх мараў. Дыплом магістра. ІНЯС. Мінскі лінгвістычны дзяржаўны універсітэт. Ваше дзіцё пазнаёміцца з усімі адукацыйнымі фішкамі і сакрэтнымі методікамі лепшага лінгвістычнага універсітэту. 10+. Больш за 10 гадоў я выкладаю англійскую мову як рэпетытар. І гэта гарантыя таго, што мы падбярэм спосаб, які спрацуе і ў вас. 300+. Больш за 300 паспяховых кейсаў – гэта гарантыя таго, што гэтыя паспяховыя рэзультаты мы зможам паўтарыць і з вашым дзіцём. Моя суперсила. А што я ўмею рабіць лепш за ўсё? Лепш за ўсё я ўмею дзеліцца тымі ведамі, якія маю сама. Ці мею? Маю. На аснове вашых мэтаў мы ствараем персанальны план для вашага дзіцяці. Гэта план, як я называю, перахода на новы ўзровень жыцця з дапамогай англійскай мовы. Што мы для гэтага робім? Да пачатку заняткаў мы глыбока даследуем мэту, інтарэсы, звычкі, распарадак дня дзіцяці для таго, каб знайсці тыя спосабы і метады, якія гарманічна ўпішуцца ў яго дзень і не запатрабуюць дадатковага часу, а таксама будуць яму падабацца, то есть будуць напаўняць яго энергіяй. Акрамя таго, мы адбіраем рабочыя варыянты інтэгравання нейрасеткі, то есть штучнага інтэлекту, і мабільных прыкладанняў для дадатковых трэніровак. Таму што добра падабраны мабільны дадатак – гэта бясплатныя дадатковыя заняткі англійскай мовай. Большасць вучняў, якія займаюцца ў мяне, кажуць, што ім вельмі камфортна, што ім хочацца вучыцца, прыходзіць на заняткі, расказваць пра свае поспехі і фейлы, не страшна запытвацца, не страшна рабіць памылкі. І я таксама лічу, што атмасфера вельмі важная рэч, таму што толькі з расслабленага стану чалавек можа дасягнуць шыкоўных вынікаў. Заўсёды хацела паспрабаваць сябе ў якасці стрымера. Нават апрануў навушнікі, каб выглядаць як яны. І сёння ў мяне ёсць такая магчымасць, таму што сёння я раскажу пра перавагі гэтага курса.
І першая перавага гэта гейміфікацыя. У курсе ёсць цудоўная інтэрактыўная платформа Cambridge One, у якой ёсць гульні. Другая перавага курса гэта кампетэнцыі будучыні. Тое, чаму нас не вучылі ў школе, але тое, што спатрэбілася нам зараз. Гэта навыкі каманднай працы, рашэння праблем і творчае мысленне. Трэці важны пункт Е. Уху! Play again. 550. Трэця перавага курса гэта сусветная літаратура. Адаптаваная сусветная літаратура, якую можа ўжо ваша дзіця чытаць, пачынаючы з першага класа. Наступны тренд адукацыі – міжпрадметны падыход, то есть вывучэнне розных дысцыплін на англійскай мове. Пятая перавага курса – гэта есть. Міжнародныя экзамены. Ваше дзіцё незаметна падрыхтуецца да іх ад узроўня А1 да Б1. Як я казала ўжо раней, у вашага дзіця будзе магчымасць вучыцца і адпачываць у міжнародных лагерах і школах. Старт. Страх памылкі, маўчанне на уроках, нізкая самаацэнка. Працэс. Безопасная серада на маіх занятках, гульнявы падыход і эфектыўныя методікі і фішкі. І вынік. Для дзіцяці. Ініцыятыва на уроку, выдатныя адзнакі і гатоўнасць да міжнародных экзаменаў. Для бацькоў. Спакой за эмацыянальны стан вашага дзіцяці і яго акадэмічныя поспехі. Чаму я зрабіла відэо на гэты курс? Таму што я хачу, каб у вас быў выбар – глядзець ці чытаць. Падрабязней вы можаце прачытаць па спасылцы ніжэй і выбраць курс менавіта для вашага дзіцяці. Што там яшчэ будзе? Структура кожнага модуля. Водгукі. Дарэчы, водгукі тут. Тарыфы. Пытанні, якія часта задаюць бацькі. У гэтым жа плейлісце я зраблю відэо ці аўдыё-кейсаў маіх вучняў. Яны вельмі натхняльныя. Таму я бы рэкамендавала, раіла вам іх абавязкова паглядзець. Таму натхняйцеся, глядзіце і памятайце, што цікавасць да англійскай мовы можна вярнуць вельмі хутка, хутчэй, чым вы думаеце. І таксама з гэтай цікаўнасцю прыходзіць і ўпэўненасць у сабе. І пакуль вашы дзеці не дараслі да 18 гадоў, гэта ваша адказнасць і адначасова ваша суперсіла вярнуць ім зацікаўленасць да англійскай мове і ўпэўненасць у сабе.